Тое, што камп'ютары прэрагатыва моладзі, ўжо даўно аспрэчана. І тут на базе інстытута трэцяга ўзросту ўжо 8 гадоў існуюць камп'ютарныя курсы для пажылых людзей. Але вось такія групы былі набраны ўпершыню. Гэта пілотная праграма навучання камп'ютарнай інтэрнэт-пісьменнасці для людзей пенсійнага ўзросту з інваліднасцю па слыху. Наша задача с помощью интернета расширить их возможности, коммуникативные, какие-то бытовые вопросы, чтобы они могли решать, чтобы они могли как-то сгладить, наверное, да, свое вот это особое восприятие мира. Людзям з праблемамі слыху складана вырашаць самыя звычайныя пытанні бытавога плана. У дапамогу ім сацыяльны работнік з аддзялення суправаджальнага пражывання. Менавіта дзякуючы Рыме Паўловіч, перакладчыцы жэставай мовы, і нарадзілася ідэя новага праекта. Я работаю с ними уже, наверное, года два, как работаю. И когда мы ходили, я ходила, их сопровождала. Они все время жаловались, что не знают достаточно компьютера, чтобы где-то посмотреть новости, где-то вот, как сейчас был кошелек денежный, как бы такие вот интересы, вопросы. Но я предложила, что если будут у нас компьютерные курсы, будете ходить? Они: «Да, будем». Праект ажыццявіўся дзякуючы многім людзям. Тут нельга абысціся без валанцёраў. Яны пасярэднікі паміж выкладчыкам і вучнямі. Адзін з іх перакладае, другі паказвае на камп'ютары, так бы мовіць, на практыцы неабходныя дзеянні. Мы очень рады, что создали так, территориальный центр создали эти курсы, и хотим выразить большую благодарность, а также за терпение, понимание нашему преподавателю Евгению Викторовичу. Я являюсь волонтером. Это мое большое желание. Хочу людям помогать. Чувствую, что они в этом нуждаются. Дарэчы, выкладчык Яўген Дубоўскі сам выказаў жаданне працаваць з такой незвычайнай аўдыторыяй. Новый жизненный опыт. Раз самому мне это интересно. У них вот мы там хотим Куфар, Алиэкспресс, эй, давай, давай. Они хотят посещать эти занятия, ну и мне тоже довольно интересно их проводить. Яны спасцігаюць азы камп'ютарных ведаў з задавальненнем, таму што ведаюць, гэтае своеасаблівае акно ў свет пашырыць іх магчымасці. Я посещаю компьютерные курсы, хочу научиться грамотно использовать компьютер. У інстытуце трэцяга ўзросту кажуць, гэты пілотны праект будзе мець працяг. У наступным годзе тут чакаюць новых вучняў. Тацяна Калакольцева, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».